Сардэчна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Я дзякую табе за пачуццё, якім напоўнена істота. Туман развеяўся і сум уцёк, і зніклі паўсядзённыя турботы. Мне лёгка, Бог, як ты каля мяне. Твае парады зніштажаюць болі. Як я жила, як дыхала раней, без твае ласки, без волі. Як сёння блізка, гэтак блізка ты, і сочыш сам за крокамі маімі. Мне лёгка жыць, дзе ўзведзены масты любові вечнай і праходзіць імі. Мне лёгка, Бог, як ты каля мяне. Твае парады зніштажаюць болі. Як я жила, як дыхала раней, без твае ласки, без волі. Я дзякую за тое, што люблю, і сам ты шлях уперад асвячаеш. І не пакінь, а будь са мной, малю. Я ўласны лёс увесь табе вручаю. Мне лёгка, Бог, як ты каля мяне. Твае парады зніштажаюць болі. Як я жила, як дыхала раней, без твае ласки, без волі. Як я жила, як дыхала раней, без твае ласки, без волі. Мы дагэтуль пазнаёміліся са словамі апостола Паўла ў пасланні да рымлянаў, дзе ён падкрэслівае нашую патрэбу ў Хрысце і Духу Святым. Мы, вернікі Гасподнія, жадаем выконваць Гасподнія загады і жыць згодна з ягонымі запаведзямі, але не заўсёды так у нас атрымліваецца.
Апостол паведамляе, што нашыя найлепшыя жаданні сваімі паводзінамі і ўчынкамі Богу дагаджаць не заўсёды заканчваюцца поспехам. Намер мы маем, гэта ведаем, а неабходнай мудрасці і здатнасці ў нас не хапае для ажыццяўлення сваіх добрых намераў і жаданняў. Каб атрымаць і карыстацца такой мудрасцю і умельствам, нам патрэбны Дух Святы, які жыве ў нашых душах з таго моманту, калі мы навярнуліся да Хрыста, пакаяліся да і ўверавалі ў Яго. І вот, пачаўшыся з гэтага падстаўнога паняцця, мы працягваем слухаць апосталавыя словы, дзе ён упэўнівае нас далей. Калі ж дух таго, хто ўваскрэсіў Ісуса з мёртвых, жыве ў вас, то той, хто ўваскрэсіў з мёртвых Хрыста, ажывіць і вашыя смяротныя целы праз свайго духа, які жыве ў вас. Усе, каго водзіць Дух Божы, тыя ж сыны і дочкі Божыя, бо вы атрымалі не духа рабства зноў на страх, але атрымалі духа усынаўлення, у якім мы усклікаем Аба Вотча. Сам Дух, это значыць Дух Святы, сведчыць нашаму духу, што мы дзеці Божыя. Калі ж дзеці, то і спадкаемцы Божыя, спадкаемцы з Христом, калі мы сапраўды з ім пакутаем, каб з ім і быць праслаўленымі. Вернік можа суцешацца тым, што калі ён сапраўды навярнуўся да Хрыста, пакаяўся ў сваіх грахах ды ўвераваў у Яго, ягоныя грахі былі зняты з яго, ён быў прыняты ў Божую сям'ю. Значыцца, мы, вернікі, з'яўляемся Божымі дзецьмі, і гэта значыць, што Дух Святы жыве ў нашых душах і нас вядзе, калі мы стала звяртаем увагу на Слово Божие, Біблію, і прымаем пад увагу ўсё, што там гаворыцца, ды гатовыя слухацца Господа, і паколькі гэта нам магчыма жыць паслухмяна Яму. Не заўсёды нашы добрыя жаданні і намеры канчаюцца поспехам, але сам той факт, што мы праяўляем жаданне і гатоўнасць Гасподняй волі выконваць, вось гэта ўжо паказвае сур'ёзнасць нашага жадання рабіць тое, што ён просіць у нас. Так, мы час ад часу грашым, бо мы ж усё ж такі людзі, не заўсёды даём Господу тое першае, кіруючае месца. Кожны раз, калі нам становіцца вядомым, што мы парушылі Гасподнюю запаведь, то трэба тут жа неадкладна ў тым жа прызнацца, пакаяцца ды папрасіць дапамогі ў Духа Святога таго граху не паўтараць. Багасловам Янам сказана, што нам трэба прызнацца ў граху, калі гэта адкрываецца нам, вось ягонай словай. Калі ж мы кажам, што маем супольнасць з ім, гэта значыць з Богам, дык ходзім у цемры, то хлусім і не выконваем праўды. А калі ходзім у святле, як ён у святле, маем супольнасць паміж сабою. І кроў Ісуса Христа, Сына Ягонага, ачышчае нас ад усякай няпраўды. Калі вызнаем грахі свае, ён верны і справядлівы, каб дараваць нам грахі, ды ачысціць нас ад усякае неправеднасці. Выраз «хадзіць у цемры» ужываецца аўтарам у тым значэнні, што чалавек грашыць і не дбае пра Бога і ягоную волю. Бог хоча, каб людзі пазбягаліся грэшнага вобраза жыцця і звярталіся да яго з просьбаю дапамогі ў барацьбе з грахом. З другога боку, выраз «хадзіць у святле» указвае на жыццё таго чалавека, які сапраўды думае і рупіцца пра Божую волю. Ён жыве з поўнай увагай на Гасподняе Слова і з усякай стараннасцю імкнецца выконваць Божую волю. Такі вернік лічыцца запаведзямі Бога і просіць у Духа Святога патрэбнай мудрасці, сілы і духоўнага падмацавання для выконвання Божай волі. Калі такім спосабам мы ставімся да Господа Бога, то сапраўды атрымліваем тую мудрасць і здольнасць ад Духа Святога жыць па ягонай волі. Цікава, як у дабравесці паводле Яна мы таксама чытаем пра цемру і святло з іх адпаведным духоўным значэннем. Там жа чытаем вось гэтакія словы. Як Майсей узняў змяю ў пустэльні,
так павінен быць узняты сын чалавечы, каб кожны, хто веруе яго, не загінуў, але меў вечнае жыццё. Бо так, у значэнні такім спосабам, Бог полюбіў свет, што аддаў свайго адзінароднага сына, каб кожны, хто веруе яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог сына ў свет, каб ён судзіў свет, але каб свет быў уратаваны праз яго. Хто веруе яго, не судзіцца. Хто ж не веруе, ужо асуджаны, бо не ўвераваў у імя адзінароднага Сына Божага. А гэта ёсць суд, што святло прыйшло ў свет, а людзі полюбілі больш цемру, чым святло, бо ліхія былі іхнія ўчынкі. Бо кожны, хто робіць ліхое, ненавідзіць святло і не ідзе да святла, каб не выкрылі ягоных учынкаў. А хто творыць праўду, той жа ідзе да святла, каб выявіліся ягоныя ўчынкі, бо яны ў Богу зробленыя. На жаль, тое, што апісваецца ў гэтых словах, здараецца ў жыццях многіх. Яны ведаюць, што з усіх людзей у свеце Ісус Христос аказваецца зусім унікальнай асобай. Нема падобнага да яго нідзе і ні ў якім веку чалавечай гісторыі. Тым не менш, яны не хочуць звярнуць сур'ёзную ўвагу на Хрыста, бо ведаюць, калі навернуцца і ўверуюць яго, то ім трэба будзе пераменіцца ў стаўленні да Бога і людзей, ды ў вобразе жыцця. Ісус Христос сышоў ад Бога Тварца, і, будучы Божым сынам, ён пражыў сваё зямное жыццё, не зрабіўшы ніякага граху. Ды заклікаў яшчэ сёння, заклікае людзей да святасці і барацьбы з грахом. І для шматлікіх не хочацца проста ператварыцца ў іншых асобаў, ды пачаць жыць згодна з Божымі запаведзямі. І тое, што яны робяць, як кажа добравеснік Ян, ім падабаецца. Ім хочацца заставацца ў такім выглядзе жыцця, да якога яны прывыклі. Яны працягваюць грашыць і знаходзіцца ў духоўнай цемры, робяць ліхое і ненавідзяць святло, кажа добравеснік Ян. Чаму? Таму што духоўнае святло Хрыстова пакажа ім іншым забруджанасць і брыдкасць іхніх дзеяў, чаго яны не жадаюць, таму і працягваюць займацца сваімі грахоўнымі ўчынкамі. Дарагі дружа, не ведаю, як ты рэагуеш на такое вучэнне ў Бібліі, але гэта апісвае рэчаіснасць многіх людзей. Аднак Бог хоча, каб мы станоўча ставіліся да яго ягонага духоўнага святла, што, праўда, адкрывае нашыя маральныя недахопы і слабасці, але таксама гэта памагае нам перажываць перамену, якую здзяйсняе Дух Святы, што прыводзіць нас да праведнага вобраза жыцця. Мы павінны быць адкрыты да таго, што Дух Святы кажа нам, і гатовы папрасіць ягонай перамогі над сваімі нячыстымі намерамі і жаданнямі, калі яны існуюць. Хто так рэагуе на Божью волю, той атрымлівае неабходную дапамогу і сілу для перамогі над грахамі. Але давайте вернемся да слова апостола Павла, прачытаных у пачатку гэтай гутаркі. Апостол кажа, што калі водзіць нас Дух Святы, то гэта служыць упэўненым доказам таго, што мы з'яўляемся Божымі духоўнымі сынамі і дочкамі, што значыць, мы ўвайшлі ў гасподнюю духоўную сям'ю. Кожны з нас ведае, што гэта такое належаць да сваёй уласнай сям'і, дзе нас прымаюць такімі, якімі мы ёсць, адчуваць тую ж сямейную цеплату і блізкасць сваякоў. Вось гэтага кожны з нас жадае і шукае. Як прыгожа і прыемна чуць добрыя словы ў таты або мамы пра цябе, пра тое, што яны любяць і шануюць цябе. Іхнія суцяшальныя словы падбадзёрваюць цябе і напаўняюць цябе надзеяй, што ўсё ж такі ўсё будзе добра з табою, незалежна ад тых жыццёвых цяжкасцяў і недарэчнасцяў. Гэта ж меў на ўвазе апостол Павел, калі пісаў пра нашыя сямейныя адносіны з Господам Богам
і іншымі вернікамі. Мы, веруючыя ў Хрыста, атрымалі не духа рабства, ён цвярдзіць, каб заставацца ў сваіх грахах. Не, якраз наадварот. Дух Святы вызваляе нас ад грэшнага жыцця. Ён дае нам новую сілу змагацца супроць грахоўных парываў, імкненняў. Мы атрымалі не духа страху, а духа ўпэўненасці ў перамозе, сцвярджае апостол. Дух Святы вызваляе нас ад зла і цягі да грашэння. Ён вядзе нас да праведнага вобраза жыцця згодна з запаведзямі гасподнімі. Ён надзеляе нас сваёю сілаю, каб мы жылі даспадобы Богу. Будучы ў такім стане перед Богам і іншымі людзьмі, мы можам звяртацца да нашага нябеснага бацькі з заклікам «Аба, войча», заяўляе апостол. «Аба» — гэта габрэйскае слова, якім сыны і дочкі карысталіся ў дачыненні да сваіх бацькаў. Мы можам на беларускай мове параўнаць яго з зваротам «тата» альбо проста «татачка». Вядома, што ў юдаізме ніколі габрэі не звярталіся да Бога, карыстаючыся гэтым тэрмінам, толькі пасля прыходу Ісуса Хрыста яго пачалі ўжываць. Апостол Павел свабодна ўпэўнівае нас у тым, што мы, веруючыя ў Хрыста, можам і павінны звяртацца да нашага нябеснага бацькі гэтакім зваротам. Ён указвае на цесную блізкасць, што веруючыя маюць з Богам. У дачыненні да Бога-творцы такі зварот з вуснаў ягоных дзяцей лічыцца зусім нармалёвым і актуальным. Апостол Павел кажа, што мы можам карыстацца тэрмінам «тата» або «папа» ў балітве да Бога, бо маем такога нябеснага бацьку, які дбае пра нас і наш лёс. Мы ўпершыню сустракаемся з гэтым тэрмінам, калі чытаем, як сам Ісус Христос, молячыся ў садзе перед арыштам, асуджэннем і пазнейшым укрыжаваннем, звяртаўся да свайго небеснага Айца словамі «Аба, войча, усё мажліва табе, аднясі гэтую чашу ад мяне, ды нічого я хачу, але што ты». Паважаны слухачу, наш Бог, творца неба і зямлі, дбае пра цябе і мяне. Ён хоча, каб мы знаёміліся з ім праз ягонае слова Біблію і праз малітву. Ці ты імкнешся да гэтага? Ці гатовы або гатова ты слухацца Бога, выконваць ягоную волю для цябе? Усё гэта магчыма і прынясе табе шмат радасці цяпер у зямным жыцці і пасля у тагасветным жыцці. Кличеш ти, і Господь чує. Кричиш ти, і Господь чує тебе. У беде не покине Он, Господь твой. Кличеш ти, і Господь чує. Кричиш ти, і Господь чує тебе. У беде не покине Он, Господь твой.
мое избавление, Богу, что есть мое натхнение, слава и честь и поклонение, и честь и поклонение Богу, что есть мое избавление, Богу, что есть мое натхнение, слава и честь и поклонение. Слава и поклонение, слава и поклонение, слава и поклонение, слава и поклонение, слава. Шановний слухач, щиро дякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне? Або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме? Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю і, калі трэба, адкажу табе. Мой электронны адрес наступны, які я выказваю па-ангельску і ангельскімі літарамі. grepetsky@gmail.com. Асобнымі літарамі GREPETSKI собачка з хвостиком gmail.com. Зычу табе гасподніх найбагацейшых дабраславенняў і здароўя. Гаворыць Юрка Рапецкі.